Мы с вами казали про детей Столыпина. Казали про детей Столыпина, про тое, што у кожнага з іх быў свой лёс. І што быў адзіны сын у Сталыпіна, якога назвалі ў гонар дзеда. Сын Сталыпіна эмігрыраваў, здолеў, да, я вам рассказывала, пакінуць Расію разам з мамай і сёстрамі. Ён быў, так скажем, храмым усё жыццё. Ну, пра гэта яшчэ сёння раскажам. Ён завершыў сваю адукацыю ў Рыме, стаў журналістам, потым стаў пісьменнікам, які пісаў мемуары. Вось, і памёр у Парыжы ва ўзросце 87 год. На Сталыпіна было 11 пакушэнняў. 11. Таму што сёння мы будзем з вамі казаць аб тым, якім чынам, да, ўсё ж такі да яго адносіліся розныя палітычныя сілы. Итак, самый такі страшны эпізод у сямейнай гісторыі Сталыпіных гэта дзень 25 ці па новаму стылю 12 ці па новаму 25 жніўня 1906 года. Гэты апцекарскі остраў, куда Сталыпін пераехаў разам з сям'ёй, гэта апцекарскі остраў у Петербурзе, і у гэтым доме ён жыў сям'ёй і прымаў таксама наведвальнікаў. Гэта была такая рэзідэнцыя яго. І вось тэрарысты, максімалісты, якія былі пераапрануты у жандармаў, яны праніклі ў дом і прынеслі з сабой такой валізкай, чемодан з выбухоўкай. І вельмі сур'ёзны раздаўся выбух, ён поўнасцю знішчыў крыло будынка, сам Сталыпін застаўся жывы, і нават ён не страціў прытомнасць, ён атрымаў кантузію, і у яго была рана рукі. Больш, канешне, было больш наступстваў было для сям'і. Было для сям'і, вось, самай малодшай дзяўчынкай. Дзяўчынка гэта, скажем, 3 месяцы, памятаеце, яе выкінула з калыбелькі, яна адзелалася толькі сіняком. Аркадзію, якому было 3 гады, вось ён быў вельмі цяжка ранены асколкамі ў нагу. У яго была раздроблена. Генрыета Саламоновна, калі ласка, калі вы не зможаце самі, я вам на вялікі жаль не дапамагу, таму што ў мяне няма тэхнічных магчымасцей. Я толькі магу думаць, што ўсё ж такі вы выпадкова нажалі, і у вас усё добра, і вы можаце нас чуць. Зноў жа паўтараюся, на вялікі жаль, тэхнічных момантаў я не вырашаю сёння, таму што у мяне няма такой улады. Вось у мяне ёсць толькі ўлада правесці з вамі вось гэтую гадзіну. Так вось, сына Аркадія выцягнулі з-пад гэтых завалаў з вельмі раздробленай берцовай косткай, і сямейны доктар Сталыпіных сказаў, што для таго, каб выратаваць хлопчыка, зноў жа кажу, яму 3 гады, трэба ампутаваць нагу. Сталыпін сказаў, што мой сын калекай не будзе, сталі шукаць доктара, знайшлі хірурга ў Петербурзе, які ўзяўся, які сказаў, я паспрабую, і сабраў гэтую костку па кавалачкам. Сёння б, канешне, мы паставілі там апарат Елизарова і гэтак далей, да, але мы кажам з вамі о 1906 годзе. Гэта, зусім іншая была сітуацыя. Аркадзь выжыў, але на ўсё жыццё ён застаўся храмым. Вельмі цяжка дасталося і дачцы Наталлі, якой было 15 гадоў. Яна атрымала вельмі такі цяжкі
удар такі па пазваночніку і доўгі час не магла хадзіць. Ну вось, а трохмесячная Вольга, якая потым вось у 1920 годзе, памятаеце, яна будзе бегчы так, каб чырвонаармейцы бачылі, для таго, каб уся астатняя сям'я магла выратавацца. Да? Вось гэтая трохмесячная дзяўчынка ў 6 годзе, яна была выкінута вось з калыбельку. Была паранена і жонка Сталыпіна, Вольга Барысаўна. Ну, а наогул вось у выніку гэтага зрыва загінула 27 чалавек, десяткі чалавек былі паранены, і вось пасля гэтага Сталыпін перавёз усю сям'ю у зімовы палац пад асабістую ахову імператара. І ў зімовым палацы сям'я Сталыпіна будзе жыць ужо увесь той час. Ну и надо сказать, что як адносіліся розныя палітычныя партыі. Леварадыкалы – гэта эсеры, максімалісты і бальшавікі. Гэта была самая такая крывавая група. Зноў жа кажу, Сталыпін, ён настроіў усё расійскае грамадства супраць сябе. Так вось, леварадыкалы, гэта эсеры, максімалісты і бальшавікі, яны былі самыя непрымірымыя. Для іх, для гэтай групы, Сталыпін – гэта душитель свабоды і палач. І на чым базавалася вось у іх такая ненавісць? Гэта тое, што пасля вось гэтага тэракта на Апцекарскім острове, дзе загінулі 27 чалавек і пастрадала сям'я прэм'ера, Сталыпін дабіўся вось увядзення закона о военно-палевых судах. Дабіўся гэтага ён у 1906 годзе, і па гэтаму закону справы о тэрарыстычных актах, грабежах і нападзеннях на лиц, якія займаюць дзяржаўныя пасады, разглядаліся вельмі хутка, а прыгаворы прыводзіліся на працягу сутак, то есть 24 гадзіны. Адбываўся суд і прыгавор. І за 3 гады дзеяння гэтага закона было вынесена каля 1100 смяротных прысудаў. І рэвалюцыянеры назвалі шибеніцы віселіцы сталыпінскімі гальштукамі. А сам Сталыпін стаў для іх ворагам нумар 1. Што яшчэ, так скажем, не даравалі эсеры, максімалісты і бальшавікі, гэта разгром рэвалюцыі 5-7 года. Сталыпін, будучы яшчэ саратаўскім губернатарам, а потым міністрам унутраных спраў, ён праводзіў вельмі жорсткую палітыку навядзення парадка, так як ён гэта разумеў. Ён не ішоў на кампрамісы з баявымі дружынамі. Ён, так скажем, вельмі жорстка змагаўся з рэвалюцыяй, і левыя партыі, левыя радыкалы бачылі у Сталыпіне галоўнае, так скажем, тое, што перашкаджае звергнуць самадзяржаўе. Там у нас у каго-то уключыўся мікрафончик. Так. Угу. Так. Ну, вось зараз так, каб нам было комфортно. Угу. Итак, што яшчэ не маглі дараваць рэвалюцыянеры? Гэта аграрную рэформу. Для эсераў, а эсеры, памятаеце, са школьнай праграмы. Эсеры – гэта партыя, якая ідэалізавала сялянскую абшчыну. У іх была такая тэорыя аграрнага сацыялізму, што сяляне праз абшчыну, мінуючы капіталізм, могуць адразу перайсці да сацыялізму. І ну, тут такая была ў іх фішка, што проста гэта яшчэ з народнікаў пачалося, што сяляне проста пра гэта не ведаюць. І таму трэба пайсці ў вёску і расказаць сялянам, што яны рэвалюцыянеры ад прыроды. Ну, і гэта хаджэнне ў народ, якое правалілася. Ну, а ў 1902 годзе будзе утворана партыя эсераў, якая будзе трымацца вось гэтай тэорыі аграрнага сацыялізму. І яна будзе ідэалізаваць абшчыну. Ну, і для эсераў абшчына – гэта апора.
А сталыпінская аграрная рэформа гэта разбурэнне абшчыны. І для эсэраў гэта была здрада, предательства вось гэтаму сялянскаму делу. Эсэры лічылі, і ў прынцыпе правільна лічылі, што Сталыпін хоча стварыць кулацкі капіталізм. Да, Сталыпін сваёй аграрнай рэформай хацеў стварыць сельскую буржуазію як апору самадзяржаўя. І эсэры такім чынам лічылі, што сталыпінская рэформа насаджае кулацкі капіталізм і ўсё больш аддаляе сялян ад рэвалюцыі, якая павінна стаць справай усяго жыцця сялян. Ну, вынік гэтай ненавісці гэтых леварадыкалаў гэта 11, а некаторыя даследчыкі кажуць, што нават 20 пакушэнняў на Сталыпіна. Ну і самае такое громкае гэта ўзрыў на Аптекарском острове. А самае выніковае гэта Кіев 1911 год, про якой мы будзем з вами казаць. Я думаю, што сёння паспеем. Другая група. Вось лібералы гэта кадеты і левыя акцябрысты. І здавалася бы, што кадеты і акцябрысты, якія выступалі за канстытуцыйную манархію, яны павінны былі падтрымліваць Сталыпіна, які, так скажем, закончылася рэвалюцыя 3 чэрвеньскім дзяржаўным пераваротам, змяненнем выбарчага закона, ну і Сталыпін, ён імкнуўся мадэрнізаваць краіну. Аднак кадеты ненавідзелі Сталыпіна нават больш, чым гэта будуць рабіць чарнасоціны. Чаму? Таму што я ўжо казала, што першая расійская рэвалюцыя закончылася 3 чэрвеня 1907 года, калі вось была разагнана другая дзяржаўная дума і зменены выбарчы закон. Так вось, большасць разагнанай думы былі кадэты. А Сталыпіну неабходна была больш лаяльная да яго дума. І вось кадэты ўспрынялі разгром гэтай думы як здраду. І кадэты сказалі, што Сталыпін гэта канстытуцыяналіст наадварот. Гэта чалавек, што Сталыпін гэта чалавек, для якога дума гэта толькі шырма. Для таго, каб Мікалай II працягваў кіраваць сам, да, каб захаваць самадзяржаўе. Лібералы не вельмі любілі Сталыпіна, мякка кажучы, за падаўленне свабоды друку, за адміністрацыйныя рэпрэсіі супраць земств і абмежаванне аўтаноміі універсітэтаў. Лідар партыі кадэтаў Мілюкоў у сваіх публічных лекцыях і ў думе называў Сталыпіна дыктатарам і ворагам свабоды. На вялікі жаль, не магу дапамагчы. Можа, вы прабачце, сёння я тэхнічна не дапамагаю. Так вось, што не падабалася лібералам у нацыянальнай палітыкі? Ну, гэта фінляндскае пытанне і падаўленне ўкраінскага руху. Гэта выклікала вельмі рэзкую крытыку з боку ліберальнай інтэлігенцыі. Сталыпін абмежаваў аўтаномію Фінляндыі, і лібералы сталі абвінавачваць у яго, што адбываецца русіфікацыя, вось менавіта Фінляндыі. Ну, цікава, што адносіны Сталыпіна і вось лібералаў, кадетаў і акцябрыстаў былі настолькі, як сёння модна сказаць, таксічнымі, што калі ў 1908 годзе Сталыпін у думе будзе выступаць і казаць у гэтую такую яго знакамітую прамову о Великой России, кадеты дэманстратыўна пакінуць залу для паседжанняў, такім чынам казваючы, што яны дэманстратыўна не хочуць чуць выступ менавіта Сталыпіна, што яны у гэтым удзельнічаць не будуць. Цікава, што і кансерватары, да, гэта чарнасоценцы і саюз рускага народа, таксама ненавідзелі Сталыпіна. Для іх, для чарнасоценцаў саюза рускага народа, Сталыпін быў выскачкай,
масонам, лібералам і нават час ад часу габрэйскім заступнікам. Хаця мы потым з вами зараз паглядзім, што гэта было не зусім так. Вось чарнасоценцы лічылі, што разбурэнне абшчыны подрывае асновы самадзяржаўя, ну тут, так скажем, яны крышачку аб'ядноўваліся з эсэрамі, толькі эсэры рэвалюцыю, а гэта самадзяржаўе. Для вось гэтых правых і саюза рускага народа, ну іх слоган «Россия для русских и русские павінны ёй кіраваць», сялянская абшчына была таким исконно русским институтом, таким патриархальным устоем, такой традыцыйнай каштоўнасцю. І Сталыпін, на думку вось гэтай часткі грамадства, разбураў рускі мір, да, і насаджаў нямецкія хутары. Такі ён чалавек. І некаторыя нават там пісалі, а гэта таму, што ён нарадзіўся нават не ў Расіі. Мы з вами памятаем, што ён нарадзіўся ў Дрэздзені, калі там мама была ў гасцях у сваіх сваякоў. Так вось, ён там глытнуў гэтага нямецкага паветра і, карацей кажучы, разбурыў. Трэба сказаць, што у Сталыпіна вельмі былі розныя, супраць, так скажем, такая палітыка па габрэйскаму пытанню. Я пра гэта скажу сёння асобна. А вось чорнасоценцы, яны абвінавачвалі Сталыпіна, абвінавачвалі яго ў тым, што Сталыпін выступаў супраць пагромаў і час ад часу хацеў змягчыць вось гэтую рысу аселасці. У 1906 годзе, калі ён даб'ецца адмены абмежаванняў для габрэяў землеўладальнікаў, а таксама пачне казаць аб тым, што габрэяў трэба дапусціць у земства. І вось як толькі ён гэта сказаў, ён стане для чарнасоценцаў жыдалюбам і здраднікам. І вось гэтыя улёткі, лістовкі, якія вось гэтыя партыі пачынаюць распаўсюджваць, будуць называць Сталыпіна жыдоўскім міністрам. Што тычыцца адносін у Думе, да? Саюз рускага народа патрабаваў, напрыклад, ліквідаваць дзяржаўную думу і вярнуцца да неабмежаванай монархіі. Сталыпін, ён выступаў за захаванне думы, і вось гэты саюз рускага народа, чорнасоценцы, яны казалі, што Сталыпін проста дурань, здраднік і прапановвае такія абсалютныя, так скажем, рэчы, якія для рускага міра, да, наогул яны не патрэбныя. Раздражала таксама чорнасоценцаў і, так скажем, тое, што Сталыпін не прымыкаў ні да якой прыдворнай партыі. Яго жонка Ольга Барысаўна з рода Нейгардаў была для гэтых вось людзей проста выскачкай, і якая не мела, цікавалі, так і пісалі ў лістовках, у нее было недостаточно породного веса. Ну і чорнасоценцы у нас будуць, вось, калі зноў жа жонка была выскачкай, якая не мела, як яны пісалі, достаточно породного веса, і вось гэтыя партыі будуць вельмі актыўна выступаць у 1911 годзе супраць Сталыпіна і дзяржаўнай думы і будуць блакировать усе, так скажем, яго законы. Ну, напрыклад, будуць выступаць супраць увядзення земстваў у Віцебскай і Магілёўскай губерніях у 1911 годзе. І адзін з лідараў чарнасоценцаў, Владимир Пурышкевич, будзе называць Сталыпіна внутренним врагом империи, который расшатывает трон. Складанные адносіны у Сталыпіна былі і з прыдворнай камарыліяй, вялікімі князямі і самім імператарам. Гэта была самая небяспечная група ненавіснікаў, таму што яна мела прамы доступ да імператара. Адным з такіх балючых кропак, так скажем, гэта былі кропкі адносін Сталыпіна і Распуціна. Сталыпін быў адным з немногіх сановнікаў, які выступаў супраць уплыва Григория Распуціна на царскую сям'ю. Трэба сказаць, што
Распутин, ён такая особа, ведаеце, дэманізіраваная ў большасці сваёй. У архівах, ну, у нас, напрыклад, у Гродзенскім археалагічным музеі ёсць запіска, якую напісаў Распутин Мікалаю, там, каб прыстроілі кудысьці якуюсьці барышню. Гэта абсалютна безграмотна напісаная запіска з такімі жудаснымі граматычнымі памылкамі, складамі слоў у сказе. Ну, просто а розныя палітычныя сілы, яны выкарыстоўвалі Распуціна для правядзення, так скажем, сваіх, так скажем, асабістых якіх-то інтарэсаў. Але Распутин меў вялікі ўплыў на імператрыцу Александру Фёдоровну. Гэта было звязана з цесарэвічам Алексеем, з, так скажем, яго здольнасцямі делать яго стан, рабіць стан яго больш такім у яго хваробе лягчэйшым, хаця ну тут таксама можна спрачацца. Ну, тым не менш, калі Сталыпін у 1911 годзе предоставил Миколаю II доклад, які так і называўся «О темных силах», дзе фактычна кажа, што Распутина трэба прыбраць. Миколай II ему открыто сказал, что Распутин застанется, потому что он не переживе очередной, как он сказал, очередной истерики императрицы я не переживу. Сказал Миколай II. Але об гэтым докладе ведалі ўсе. Ведалі ўсе. І гэта пайшло не на карысць Сталыпіну. Вялікія князі, асабліва Мікалай Мікалаевич і старая арыстакратыя не маглі дараваць Сталыпіну такога імклівага ўзвышэння. Сталыпін, ён старшыня Савета міністраў і міністр унутраных спраў. Гэта беспрэцэдэнтная канцэнтрацыя ўлады ў руках аднаго чалавека. Ну і частка вось гэтага дома Романовых, якіх вось мы з вами бачым на ніжняй фотаздымке, гэта фотаздымак бала 1913 года. Ну, гэта юбілей дынастыі Романовых, да, 300 гадоў. Так вось, вялікія князі лічылі, што Сталыпін это временщик, які дыктуе волю самому Миколаю II. Сталыпин уступае таксама у адкрыты канфлікт у 1911 годзе з Дзяржаўным Саветам, гэта верхняя палата Дзяржаўнай думы, які праваліў яго законапраект о увядзенні земствах у заходніх губерніях, то ну, у нас у Віцебскай і Магілёўскай. І Сталыпін пасля гэтага падасць у адстаўку. Мікалай II адстаўку не прыме і адпраўляе яго ў адпачынак. І адпраўляю адпачынак яго дваіх апанентаў. Гэта Трэпава і Дурнава. І гэта вось тое, што Трэпаў і Дурнаў таксама Дурнова адправілі ў адпачынак, вызвала такую, скажем, такую бешеную рэакцыю знаці прыдворнай, якая яшчэ больш пераканалася, што Сталыпін кіруе Мікалаем II. І як вынік, к 1911 году Сталыпін аказаўся ў поўнай ізаляцыі. Двор яго ігнараваў, правыя патрабавалі яго адстаўкі, лібералы травілі яго ў прэсе, левыя гатовілі забойства. Імператар Мікалай II, хаця і, так скажем, цэніў яго, паступова аддаляўся ад яго падтрымкі і, так скажем, саступаў вось гэтаму ціску родных і супругі. Не вельмі добра адносіліся да Сталыпіна і нацыяналісты акраін. Гэта палякі, фіны, украінцы, таму што Сталыпін праводзіў жорсткую цэнтралізатарскую палітыку. Сталыпін абмежаваў аўтаномію Вялікага княства фінляндскага, распусціў фінскі сейм, увёў расійскае заканадаўства. Фінскія нацыяналісты лічылі яго душителем свабоды. Польша, нягледзячы на тое, што Сталыпін
пашоў на стварэнне земстваў у заходніх губерніях. Гэта 1911 год. Ва ўсёй астатняй расійскай імперыі яны былі створаны ў 1864. Але ў нас было паўстанне 63-64 года. Пасля гэтага паўстання не давяралі насельніцтву заходніх губерній, і земствы ў нас з'явіліся толькі ў 1911 годзе, і не паўсюду, толькі ў Віцебскай і Магілёўскай губерні. Гэта органы самакіравання, якія займаюцца непалітычнымі пытаннямі. Непалітычнымі, то есть палітыкай не. Там медицина, школы, культура, так скажем, добраўладкаванне, бібліятэкі, наогул асвета, да, гэта калі ласка. Палітыкі ніякой. Так вось, нягледзячы на тое, што земства у нас все ж таки ў 1911 годзе з'явіцца, але пашыраецца русіфікацыя і абмежаванне, што, у прынцыпе, не вельмі пазітыўна ўспрымала насельніцтва заходніх губерній. Сталыпін забараніў украінскія культурныя суполкі, просвіты і абмежаваў друк на украінскай мове. Гэта было прамое парушэнне маніфеста 17 кастрычніка 1905 года. І вось прадстаўнікі украінскага і беларускага нацыянальнага руху бачылі ў Сталыпіне вось гэтага вялікадзяржаўнага шавініста, які, так скажем, шчыра падтрымлівае толькі Мікалая II. Земскія дзеячы і губернатары, як ні дзіўна, сярод губернатарскага корпуса у Сталыпіна таксама было шмат ворагаў. Ён патрабаваў ад губернатараў не проста паліцэйскай службы, да, нагляд за парадкам, а актыўнай гаспадарчай дзейнасці. Гэта мадэрнізацыя, гэта вырашэнне аграрнага пытання. І тыя, хто быў з такой старой гвардыі, ім, канешне, гэта не падабалася. Яны таксама лічылі Сталыпіна выскачкай, лібералам у мундзіры, а яго прынцып не скардзіцца, а дзейнічаць вызываў такі скрыты саботаж такіх чыноўніках на месцах. Ну і тут узнікае пытанне, чаму яго ненавідзелі ўсе? Да? Левыя ненавідзелі, што ён сілай спыніў рэвалюцыю і не даў ім прыйсці да ўлады. Правыя за тое, што ён гэтую рэвалюцыю задавіў не да канца, не вярнуў самадзяржаўе, як гэта было да 1905 года, а пачаў праводзіць рэформы і захаваў дзяржаўную думу. Лібералы ненавідзелі яго за недастатковыя рэформы і аўтарытарныя метады. Прыдворныя ненавідзелі яго за тое, што ён быў такім самадастатковым і меў уплыў на Мікалая II. Ну, а сам Сталыпін утрымоўваў гэты покерфейс, ну і 1907 год, гэта яго словы: «Им нужны великие потрясения, нам нужна великая Россия». Ну і, так скажем, і ведаеце, ён нават казаў, што калі мяне заб'юць, гэта будуць свае. Ну і вось адносіны да габрэяў. Гэтыя адносіны былі складанымі і супраць такімі леглымі, як і ў прынцыпе сам Сталыпін. Нельга адназначна сказаць, любілі ці ненавідзелі габрэі Сталыпіна, паколькі Сталыпін праводзіў вельмі такую двойную палітыку ў дачыненні габрэяў. А габрэйская суполка, да, вось габрэйскае грамадства таго часу, яно было таксама неаднародным. Частка з іх кінулася ў рэвалюцыйны рух і нават рэвалюцыйнае падполле. Былі такія ліберальныя кругі і кансерватыўныя рэлігійныя кругі. І кожны з гэтых колаў яны па-рознаму мелі стасункі са Сталыпінам. У адрозненні ад большасці вышэйшых сановнікаў, Сталыпін лічыў, што вось гэтыя дыскрымінацыйныя законы ў адносінах да габрэяў
наносяць шкоду самой дзяржаве. Аднак яго пазіцыя была больш прагматычнай, чым такой філантрапічнай, да, што вось ён так клапаціўся аб лёсе габрэяў. Не. Ён гэта казаў, зыходзячы з такога вельмі практычнай кропкі гледжання. У 1907 годзе ён напісаў тезисы по вопросу об отмене черты оседлости для евреев. І у гэтых тезисах Сталыпін прапанаваў сваю аргументацию, якая привела у шок многих консерваторов. Если стесненная в городах и местечках часть еврейства будет иметь возможность найти более широкую область для применения своего труда, не будет питаться одной селедкой в неделю, то и не будет выделять из себя столько бомбардиров и экспроприаторов, и от этого России будет не ущерб, а благо. Логіка яго вельмі простая. Дыскрымінацыя падштурхоўвае габрэйскую моладзь у рэвалюцыю. І калі зняць гэтыя абмежаванні, то гэта зніццё гэтых абмежаванняў пераўтварыць габрэяў і з бамбардзіраў у лаяльных падданых, якія будуць заняты вытворчай працай. І ён прапанаваў адмяніць мяжу аселасці, дазволіць габрэям набываць зямлю, ураўняць у правах з іншымі народнасцямі, якія жывуць за мяжой аселасці. І Сталыпін падрыхтаваў закон аб адмене мяжы аселасці і накіраваў Мікалаю II. І 10 снежня 1906 года Миколай дал отказ. Несмотря на самые убедительные доводы в пользу принятия положительного решения по этому вопросу, внутренний голос все настойчивее твердит мне, чтобы я не брал этого решения на себя. До сих пор совесть моя никогда меня не обманывала. Это отказ Миколая II. Зачитаю вам еще раз. Несмотря на самые убедительные доводы в пользу принятия положительного решения по этому делу, внутренний голос все настойчиво твердит мне, то есть Миколаю II, чтобы я не брал этого решения на себя. До сих пор совесть моя никогда меня не обманывала. То есть Миколай II прямым текстом сказал, что он кіруецца ў прыняцці рашэння сваім внутренним голосом. Трэба сказаць, што адказ Мікалая II быў цяжкім ударам для прэм'ера, і Сталыпін вымушаны быў саступіць. Да? Але, нягледзячы на вось гэтыя спробы рэформаў, палітыка Сталыпіна ў адносіны да габрэяў уключала жорсткія меры абмежавання. Гэта жорсткая працэнтная норма ў адукацыі. У 1909-11 годах былі прыняты законы, якія вызначалі працэнты для габрэяў у сярэдніх і вышэйшых навучальных установах. То есть вот это вот працэнты для габрэяў у СССР, гэта тое, што яны взялі з таго рэжыму, супраць якога яны бароліся. Да? Так вось, 15% габрэяў гэта ў межы аседласці, 10% у астатніх губернях, акрамя сталіц, і 5% у Санкт-Петербурзе і Москве. Асабліва быў паказальны выпадак у Киевскім політэхнічным інстытуце. У 1907 годзе Черносотенный союз русского народа патрабаваў ачысціць універсітэт, інстытут ад засілля габрэяў. И Столыпин наклал такую резолюцию. Наконец, среди грубой брани и требований, вызванных политиканством и интригой, дождался я от Союза русского народа мыслей правдивых и серьезных. Безобразный прием евреев в Киевский политехникум уже обратил на себя мое внимание, и я принял соответствующие меры. У выніку больше 100 студентов габрэяў, якія ўжо здалі экзамены, здалі іх паспяхова, были выключены с университета, и на их место пришли русские абитуриенты с худшими баллами.
І у тым жа 1910 годзе Сталыпін разаслаў губернатарам цыркуляр, у якім ён прадпісваў зачыняць габрэйскія культурна-асветніцкія суполкі, калі яны содействуют пробуждению узкого национально-политического самосознания. Что гэта азначала на самой справе? На самой справе гэта азначала фактычную забарону на легальную нацыянальную дзейнасць. Таму што вось любую, у прынцыпе, дзейнасць можна трактаваць як содействие пробуждению узкого национально-политического самосознания. І гэта значыць, што гэта, скажем, дзеянне гэтых суполак знаходзіцца пастаянна пад такой пагрозай выкрыцця. У інтэрв'ю амерыканскаму журналісту Петру Тверскому у пачатку 1907 года Столыпин кажа: «Погромы теперь пока прекратились, и пока я у власти, их больше не будет». На самой справе масавых пагромаў у час знаходжання яго пры ўладзе стала менш, чым, напрыклад, там у 5-6 годах. Аднак поўнасцю яны не спыніліся. Гэта, так скажем, я не ведаю, плюс ці мінус, да, не спыніліся зусім габрэйскія пагромы. Тым не менш, вось яго жорсткая палітыка стрымлівання парадка стрымлівала чарнасоценцаў, якія былі галоўнымі арганізатарамі гэтых пагромаў. Цікава, што яго прагматычная часам палітыка ў дачыненні да габрэяў выклікала, як уже казала, вельмі жорсткую крытыку чарнасоценцаў і правых монархистов увесь час. Газета «Русское знамя» вела против премьера кампанию и нават казала, что Столыпин продался габрэям, а чарнасоценцы будут, скажем, на его покушение ладить. И что тут еще, коли мы кажем про, скажем, про чарнасоценцаў, так вось Дубровин, ён быў главой чарнасоценцаў, так вось Столыпин добіўся, каб гэтага, ён зусім адыёзны быў чалавек, смесцілі з пасады старшыні галоўнага савета Союза рускага народа. Тут трэба сказаць яшчэ пра брата Столыпина, Александра Столыпина. Асобы такое адценне адносінаў да габрэяў прыдае фігура молодшего брата Петра Столыпина, Александра Столыпина. Александр Столыпин, ён быў таким вядомым журналістам газеты «Новое время», які выдаваўся Сувориным. І гэтая газета «Новое время», яно адрознівалася і выдзялялася вельмі антысеміцкімі публікацыямі. І ўжо у кастрычніку 1911 года, уже после забойства брата, Александр Столыпин надрукует артикул. Необходимо понять, что расовые особенности так сильно отграничили еврейский народ от всего человечества, что они из них сделали совершенно особые существа, которые не могут пойти в наше понятие о человеческой натуре. Мы можем их рассматривать так, как мы рассматриваем и исследуем зверей. Мы можем чувствовать к ним отвращение, неприязнь, как бы мы чувствуем к гиене, шакалу или пауку. Вот это словы брата Столыпина. И тут, конечно, можно задать запытанне. У якой наогул атмасферы выросли самі Столыпины, дети, да? Мог молодший брат Александр, які ўсё сваё жыццё, так скажем, браў прыклад са старэйшага брата, вырасці ў атмасфере, дзе не было антысемітызму.
ці ўсё ж такі у сям'і Сталыпіна, у самой сям'і Сталыпіна, маючы на ўвазе бацькоўскую сям'ю, таксама былі антысеміцкія погляды. Ну, таму што зноў жа словы, якія, ведаеце, ён не проста сказаў гэтыя словы Александр Сталыпін, ён іх надрукаваў у газеце, ён надрукаваў у газеце «Новое время», і ну, гэта я не буду перачытваць вам яго яшчэ раз, але гэта абсалютна антысеміцкі, так скажем, тэкст. Ну і, канешне, забойства, так скажем, Сталыпина Мордыхаем Гершковичем Багровым, Дмитрием Григорьевичем Багровым, Габрэй, сын заможнага кіеўскага адваката, унук вядомага габрэйскага пісьменніка Багрова, так скажем, дадало ложку гэтага, так скажем, антысемітызму. І Александр Сталыпін у той же, так скажем, у тым же артыкуле в «Новом времени» заклікае да адпора. І ведаеце, конечно, вось гэты антысемітызм, гэта такая складаная вельмі рэч, з аднаго боку, якая вельмі блізка ляжыць на такой паверхні. Вось, ну, аб забойстве крышачку пазней. Ну і што яшчэ адбылося пры Сталыпіне і сярод габрэяў? Гэта рэзкі скачок габрэйскай эміграцыі з Расіі у асноўным у Злучаныя Штаты Амерыкі. Итальянский философ Юлиус Эвола у артикуле «Ахвяра Израиля», «Жертва Израиля» писал: «Никогда российские евреи не подавали заявок на эмиграцию главным образом в США, землю обетованную капитализма, больше, чем при Сталыпине». И сучасник Сталыпина, его критик Витте, дал вельми такую короткую и резкую оценку. Правительство Сталыпина объявило войну русскому еврейству. А инший историк Яковлев писал, что Сталыпин попал под влияние гаденькой моды начала века антисемитизм. Вот такие у него адносины. Ну и Киев, вересень 1911 год. Там былі такія мерапрыемствы, якія былі звязаны з адкрыццём помніку Александру II вось у Киеве. І вось вы бачыце тут пару фотаздымачкаў, як праходзіла гэта, так скажем, мерапрыемства. І пасля адкрыцця гэтага помніку Александру II, цару-вызваліцелю, ён, так скажем, павінен быў завершыцца спектаклем у Кіеўскім оперным театре. Вось «Золотой петушок», по-моему, была опера. Ну і, не, «Сказка о царя Салтане». У час другого антракта оперы «Сказка про царя Салтана» Сталыпін стаяў каля бар'ера аркестровай ямы, ось як мы выйдзем. Багроў падышоў блізка да яго і 2 разы стрэліў из Браунінга. Першая куля прабіла руку, а другая куля была накіравана ў сэрца. І по одной версии яна трапіла у орденскі крыж святого Владимира, а по другой версии у нацельны крыж. Куля змяніла траекторию и вошла у живот, закрануўшы печень. Ну и смяротна паранены Сталыпін застаўся на нагах, ён убачыў Мікалая II, які стаяў у ложы. Гэта ўжо казалі людзі, якія там былі, разрабіў жест рукой, так нібыта там супакойваючы ўсё нормально, ну і сеў у крэсла со словамі «Счастлив умереть за царя».
Сталыпіна адвезлі ў прыватную клініку Макоўскага, і калі ён памрэ, там уже адкрыюць яго завяшчанне, і там будзе такая фраза: «Я хочу быць пагребёны там, дзе меня убьют». Будзе мучыцца ён 4 дні і памрэ 5 ці 18 верасня 1911 года. Цікава, што забойца гэта 24-гадовы 24-гадовы, дзе ж мой Багроў? 24-гадовы, скажем, Дмітрый Багроў, анархіст, які быў агентам кіеўскага ахраннага аддзялення, клічка Алінскі, і Багроў пераканаў начальніка аховы Кулебяка, што ён ведае о том, што на Сталыпіна будуць рабіць пакушэнне, і атрымаў пропуск у тэатр для апазнання тэрарыстаў. І ахрана яго не абыскала. І вось ён пранёс гэты, так скажем, гэты браунінг. Ну, вось некалькі фотаздымкаў, так скажем, пахавання Сталыпіна. Вось яго выносяць з хірургічнай больницы. Ну і вось магіла ў Киеве по завещанию: «Похороните меня там, где меня убьют». Багрова будуць судзіць по такой вельмі паскоранай працэдуры, по якой вёў Сталыпін, і 11 верасня ён быў прыгавораны да павешання. Ольга Борисовна прасіла адлажыць гэтую казнь для того, каб больш дэталёва расследаваць, што здарылася, таму што яе не было ў тэатры, ён быў з дочкамі. Яна спешна выехала з Петербурга, але не паспела даехаць і ўжо прыехала, калі Сталыпін памёр. Да сённяшняга часу спрачаецца, хто стаяў за спіной Багрова, да? Хто ён быў? Такі адзінокі неўрасцейнік ці пешка ў чужой гульне? Асноўныя версіі. Першая – гэта правал правакатара. Багрова разаблачылі як агента ахоўкі, і рэвалюцыянеры паставілі ультыматум: ці ты забіваеш Сталыпіна, ці мы публікуем дакументы, што ты супрацоўнічаеш з ахранкай. І такім чынам Багроў хацеў іскупіць віну. Другое – гэта манія велічия. Багроў меў псіхалагічныя і псіхічныя праблемы. У листах ён писал: «Мне все надоело, хочется выкинуть что-нибудь экстравагантное и войти в историю». Ну и, в принципе, забивши Сталыпина, у историю он вошел. Есть такая, так скажем, версия, что это придворный заговор, что высшие чины полиции, это Курлаў, Кулебяка, Спиридович, якія недолюблівали Сталыпина за его такую незалежность, либо по злочинной халатности, либо сумленно створили умовы для забойства. Комиссия сенатора Трусевича потым признае их виноватым у бездействии власти, но Миколай II особисто их помилуе, не добившийся суда. Да, то есть их помилуют. То есть вот таким чином закончится лёс человека, вельмі складанага чалавека, які настроіў супраць сябе ўсё расійскую суполку. Да пабачэння, да наступнага аўторка. Дякуємо.